Беласточчына цудоўнае месца для жыцця, але не заўсёды беларусы адчувалі сябе тут у бяспецы. 1946 год пасля другой сусветнай вайны ў розных кутках Польшы працягвае дзейнічаць антыкамуністычнае падполле. Адзін з яго атрадаў пад камандаваннем Рамуальда Райса Бурага на зломе студзеня-лютага здзяйсняе рэйд па уціхамірванню беларускіх вёсак тагачаснага бельскага павету. Чаму? Меркавалася, што іх жыхары падтрымліваюць камуністычныя ўлады. 29 студзеня 1946 году атрад Бурага спаліў вёску Залішаны, перад тым сагнаўшы яе жыхароў у адну хату і заблакаваўшы ўваход. Вяскоўцы выбілі вокны хаты і ўцяклі, аднак тыя, што заставаліся ў іншых хатах і не маглі сысці, загінулі ў агні. Колькі чалавек, што ратаваліся ад агню, былі застрэлены на падворках. Усяго ў той час у беларускіх вёсках Волька-Выгановская, Пухалы старыя, Зані, Шпакі, Канцавізны, Заляшаны і ў ваколіцах былі забітыя альбо спаленыя 82 беларусы. Цяпер пра гэта нагадвае каплічка, помнік загінулым і зніклым праваслаўным жыхарам Беласточчыны, помнік загінулым беларусам на бельскіх вайсковых могілках, помнік ахвярам рэйду Бурага ў Заляшанах. Памятаем, каб гісторыя ніколі не паўтарылася, каб кожны мог сказаць: